А яшчэ не забудзьце пра тое, што 6-7 ліпеня іюля адзначаецца купалле. Адно з самых чароўных і старажытных беларускіх святаў. То есть волшебных і древніх. Вось мы гэта добра памятаем. Таму вырашылі зняць што-небудзь незвычайнае, як і сам дзень. І нават не ў Віцебску, а ў іншым вядомым горадзе. Як жа ж у музеі ткацтва ды ў Полацку ды не падкаць. Тым больш, што наша сённяшняя сустрэча, трошкі даже і ваша перадача прымеркавана да купалля. І таму вось ткаць мы сёння будзем не зусім звычайна. Мы будзем ткаць сёння травамі ды зёлкамі. О, якраз тое, што трэба. Бо раней верылі, што менавіта на купалле расліны, як і ўся прырода, набывалі асаблівую моц, сілу. Толькі не думайце, што на купалле мы будзем плесці вянкі. Можна, але занадта проста. Ёсць яшчэ якія-небудзь версіі? Няма? Тады глядзіце далей. Вось гэтая рамка нам нагадвае трошкі вось такі міні-ткацкі станок. І вось, калі ласка, трымайце, так. А як жа зрабіць такую аснову? Спачатку трэба ўзяць вось такія роўненькія галінкі з дрэва. Гэта можа быць рознае дрэва, так. Вось павінна быць 4 такіх адзінкі. Вось, і мы іх звязваем тымі ніткамі, якія ў нас ёсць. Напрыклад, ваўняныя. Запомніце гэта цікавае слова. Перакладаецца яно як шерсцяныя. Поэтому шерсть – гэта воўна, а вось хлопак – гэта ўжо бавоўна. Таму шукаем ніткі, моцна звязваем імі ўсе 4 вуглы. І не спяшаемся прыбраць. Канешне ж, ткацтва ў нас без ніці, так, а асновы яно ніколі не будзе. Таму спачатку нам трэба зрабіць ніткі асновы, іх вось так нацянуць, перавязаць роўненька, вось каб атрымалася вось такая канструкцыя. На якой замест звычайных абычных хутка з'явяцца прыродныя ніткі? А якія ж гэта расліны? А расліны могуць быць любыя. Вось у дадзеным выпадку вы бачыце ўсё тое, што расце на нашых беларускіх палях. Ну і не таксама на палях, гэта і папараць ёсць тут. Ну, хто б сумняваўся. Ёсць яшчэ рамонкі, асака. І нават тое, што мы самі не ведаем, як правільна называецца. Але тут гэта не так важна. Галоўнае, каб вам падабалася, нравілася. А збіраць усё гэтае багацце можна і ў лесе, і ў садзе, і ў гародзе. Калі майстраваць будзеце бліжэй да восені, кампазіцыю можна ўпрыгожыць нават каласочкамі. Ці маладзенькімі галінкамі, ветачкамі, кустоў. А з чаго пачынаецца праца? Бярем аснову гэтую рамку і пачынаем асцярожна. Мы, не спяшаючы, пранізваем праз гэтыя ніткі, асновы, вось нашу раслінку. Вось паступова. Калі перацягнеце з аднаго боку на другі ўсю расліну, можна яе падняць крыху вышэй, каб хапіла месца для іншых травінак. Вось наступная рамонкі і пранізваем праз ніткі. А з якіх раслін лепш пачынаць? Увогуле пачынаць можна з любых раслін, але, калі ласка, калі будзеце збіраць гэтыя расліны, то улічыце той момант, што мы зараз пляцем з вамі амаль што так жывымі раслінамі, але з цягам часу яны будуць высыхаць. І тое, што зараз здаецца, кажацца вялікім, пасля стане не такім яркім і меншым. Прыгажосць гэтага габелена, яна не паменшыцца, можа нават і наадварот. Тым больш, што гэта наша першая спроба, папытка. Як бачыце, зусім не комам. Што мы зразумелі пасля першых радкоў? Вялікія расліны можна дзяліць на некалькі кавалкаў. Так будзе і прасцей, і акуратней, і прыродны матэрыял не так хутка скончыцца. О! Ну вось. Дзякую вялікі. А яшчэ той самы прыродны матэрыял дорыць проста казачны водар, арамат. Таму, калі пашчасціць знайсці халаднаватае месца, то за такім заняткам можна правесці і цэлую гадзіну.
Ну что, девчаты, конечно, ну куды ж без сакрэтаў, да, без сакрэтаў майстэрства. Калі вы пранізваеце, так, то можна залезть, калі можна так казаць, яшчэ і ў сярэдзіну, да, дадаць трошкі нейкіх цікавых кветак, так, каб ваш габелен быў больш прыгожы, больш насычаны летнімі фарбамі. За якія тут адказваюць званочкі, калакольчыкі. Ці, напрыклад, крываўнік. Лекавая расліна, якую так назвалі, таму што яна можа спыняць, астанавліваць кроў. Вось мы займаемся ткацтвам. Наколькі гэта старажытны занятак? Ужо у старажытным Егіпце, старажытнай Грэцыі, Рыме, ну, конечно, трэба было апранацца. А як зрабіць тканіну? Былі свае ткацкія станкі, вертыкальныя ткацкія станкі, на якіх вось менавіта ткалі. Калі гаварыць пра тэрыторыю Беларусі, таксама са старажытнасці, 16-17 стагоддзе можна ўзгадаць. А тым часам работа наша падыходзіць ужо да лагічнага і прыятнага завяршэння. Але гэта не значыць, што трэба спяшацца і забываць прыціскаць расліны адна да адной, бо мы хочам, каб усё выглядала багата. Ну, збольшага ўсё. Але ўсё ж чаго-то не хапае. Ну, калі чагосьці вам не хапае, так, вось, калі ёсць нейкія пустоты, так, то можна іх яшчэ запоўніць тымі прыгожымі, напрыклад, да, кветачкамі, якія ў нас ёсць і якія вам падабаюцца. Так, вялікую зялёную пляму можна разбавіць бела-жоўтымі рамонкамі. Сачыце таксама за тым, Каб самыя прыгожыя расліначкі не заставаліся з бакоў. цягніце іх да цэнтра. Бо тут таксама ёсць некалькі рашэнняў. Можна ўсё так і пакінуць, аставіць ці... Як варыянт, тое, што знаходзіцца за рамкай, можна адрэзаць, каб фігура засталася роўнай. І не абавязкова ў самым пачатку рабіць квадратную ці прамавугольную аснову. Трыкутнік ці любы іншы аўтарскі шматвугольнік падыходзіць таксама. А як жа правільна захоўваць такую прыгажосць? У нас сёння з вами атрымаўся габелен з траў. І вось можна яго павесіць у нашых хатах, так, кватэрах. Засталося толькі прычэпіць вяровачку, за якую ён і будзе трымацца. І будзе нагадваць нам аб леце, аб яго цеплыні. І каб мы не забываліся пра Полацкім музеі традыцыйнага ткацтва і раслінны майстар-клас. А вось з чаго мы сплелі наступную рубрыку, зараз убачыце самі. Толькі адразу скажу, мы добра справіліся і без усякага там купальскага чараўніцтва.